захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Осман Мусаевич Касаев, легендарный партизанский командир, герой Советского Союза. Імя сына Карачая Османа Касаева непарыўна звязана з ваеннай гісторыяй Магілёўшчыны. Яго партызанскі атрад змагаўся з ворагам у Магілёўскім і Бялынінскім раёнах. Напярэдадні вайны Осман Касаев служыў у Беларусі. У першыя дні Вялікай Айчыны яго дывізія трапіла ў акружэнне. Осман здолеў выйсці да сваіх і стаў адным з арганізатараў партызанскага атрада. До лютага 1944 года османаўцы правялі 70 баёў, знішчылі больш за 1000 гітлераўцаў, падарвалі 33 эшалоны праціўніка. 17 лютага падчас налёту нямецкай авіяцыі Осман Касаев быў цяжка паранены. Праз дзень ён памёр. Легендарны партызанскі камандзір пахаваны ў брацкай магіле на магілёўскіх вайсковых могілках. Пасля вайны вёска Сярмяжанка Бялынінскага раёна была перайменавана ў Осман Касаева. Побач з ёй герою устаноўлены помнік. У Бялынічах яго бюст. Імя ураджэнца Карачаева-Чаркесіі Османа Мусаевича Касаева носіць адна з магілёўскіх вуліц. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.